Ой, добры вечар, дзяўчынкі і хлопчыкі. Прывітанне, сябры. Добры вечар, Буслік. Гмоў, што гэта ў цябе за выгляд? Няўжо ў нас вада са столі льецца? Нічога ў нас не льецца. Столь у поўным парадку, але раю і табе плашч апрануць. Вось яшчэ. Калі буду пад дажджом гуляць, тады апрану такі плашчык. Яшчэ і гумовыя боцікі надзену. А ў пакоі навошта так сядзець? Гмаў. Рыся, гэта неабходна. Буслік, калі гэта трэба для гульні, я апрануся ў такі касцюм. Але пра гэта трэба было раней папярэдзіць. Рмаў. Рыся, я не гуляю. У мяне ўсё сур'ёзна. Можа, ты мульцікаў пра Супермена наглядзеўся і цяпер хочаш, каб усе хадзілі толькі ў плашчах? Не, Рыся, я ад мікробаў ратуюся. Ад якіх такіх мікробаў? Ад усіх! Вось яно што. А дзе яны, гэтыя мікробы? Ды паўсюль! Хіба ты не ведаеш? Ну, ведаю, што яны ёсць, толькі ніколі іх не бачыла. І я не бачу, але дакладна ведаю, што яны вельмі шкодныя, ад іх можна захварэць. О, хварэць я не планую. У мяне выступленне са скакалкай, потым гонкі на самакатах. Так што мне трэба заставацца здаровай і бадзёрай. Вось таму і апранай плашч. Ён будзе добрай аховай ад мікробаў. Ну, калі гэта дазволіць не захварэць, тады я начаплю яго. Яшчэ і боцікі, і пальчаткі не пашкодзяць. Ох, не вельмі зручна ў такім выглядзе ў пакойчыку сядзець. Да таго ж вельмі спякотна. Ну так, нязручна і спякотна, але ты толькі падумай, як гэта карысна. Значыць, мы зараз схаваліся, і ні адзін мікроб да нас не дакранецца. Так, цудоўна я прыдумаў. Здорава, Рмаў. Ніколі не чакала, што ты такі вынаходнік, Буслік. Бяру са старэйшых сяброў прыклад. Ой, даўно хацеў прыдумаць штосьці карыснае і важнае. Малайчына, сябар. Добры вечар, дзетачкі, мае любыя кветачкі. Прывітанне, дзядуля Дабрадзей. Добры вечар, дзядулечка. Што гэта ў вас за касцюмы такія? А, можа, да ранішніка якога рыхтуецеся? Гэта мы хаваемся. Ад каго? А? Ад мікробаў. Яны ж паўсюль. Ой, ой, ёечкі. Дзядулечка, гэта Буслік такія касцюмы прыдумаў. Ой, да, пачакайце трошкі, я і для вас такі зраблю. Дзякую, але навошта? Ну, як навошта? Ну. Усе дарослыя нам гавораць, што вакол мноства мікробаў. А яны шкодныя, Рмаў. Вось я і вырашыў ад мікробаў ратавацца, касцюмы падрыхтаваў. Як добра, што ў нас у Калыханцы ёсць такія цудоўныя малыя, якія адзін пра аднаго клапоцяцца. І пра вас, дзядулечка. О. Мы ж хочам, каб вы заўсёды былі здаровым. Дзякую, кветачкі мае. Але я скажу вам, што вы трошачкі перастараліся. Гэта чаму, дзядулечка? Хіба вакол няма мікробаў? Вядома, ёсць, і яны паўсюль і могуць быць такімі маленечкімі. Нават не ў кожны мікраскоп можна іх разгледзець. Зірнем разам. Ага. Ой, О, гэта і ёсць мікробы? не вельмі прыгожыя. Яны самыя, толькі сярод іх могуць быць дрэнныя, якія могуць нам нашкодзіць. А ёсць карысныя. Пра дрэнных мы ведаем. Ага. Калі яны ў наш арганізм трапляюць, мы пачынаем хварэць. Правільна. Але ёсць і тыя, якія дапамагаюць нам быць здаровымі. Значыць, ад іх не трэба абараняцца. Ха, абараняцца трэба ад шкодных. А гэтыя касцюмы ўжо залішнія. Ад шкодных мікробаў выратуе вось вось гэта. О! Звычайнае мыла? Так, мыла і цёплая вада. О, няўжо мікробы баяцца пахучага мыла? О, яшчэ як! Памылі перад ядой ручкі і адкінулі злых мікробаў. Гэта ж вельмі проста. Ага. Тое, што мы робім штодня. Так, о, протерли. Протерли вот так вот стол. О, поглядите. Мікробаў няма. Сапраўды, шкодных мікробаў няма. Яны змыліся. А карысныя? А карысныя з'явяцца, калі вы праветрыце пакойчык, напоўніце яго чыстым паветрам. І гэта дапаможа нам быць здаровымі? Так, чысціня і свежае паветра спрыяюць нашаму здароўю. Яшчэ і фізкультура. З гэтым я якраз магу дапамагчы. А яшчэ цудоўна, калі вы будзеце перад сном глядзець мультфільм, а потым своечасова адправіцеся ў свае ложачкі. Давайте зараз гэта і зробім. Толькі касцюмы знімем. У іх нязручна мульцік глядзець, Маў. Куфэрак чароўны, зрабі нам ласку, перанясі ў мультыплікацыйную казку. А зараз, дзетачкі, мае любыя кветачкі, час Чысціць зубкі, мыць тварыкі, І бегчы ў ложачкі. на мяккія падушачкі пад любімыя коўдрачкі, Рмаў. Якія цудоўныя дзеці, усё ведаюць. Ой, дабранач, сябры. Вочкі закрываюцца, сны казкі пачынаюцца. Доўгі дзень, цёплы дзень адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы. І буслы ў гняздо схавалі свае доўгія насы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе на расе потухаюць зоркі сплюшкі, гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваны пад падушкі. Спяць і мышкі, і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха, ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты.